Афіцыйны Менск адказаў на словы армянскага палітыка. Вядомага прыхільніка вайны і Пуціна чакаюць у сталіцы. І закрыццё Нацыянальнага цэнтру сучасных мастацтваў пасля 11 гадоў ад данай працы. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў аўторка 5 траўня на Беласаце. Пачынаем. У Берасці было гучна. Учора позна ўвечары жыхары абласнога цэнтру пачулі моцны гул. Прычыну гараджанам патлумачылі ў тэлеграм-канале аблвыканкаму. Гэта быў тэхналагічны працэс на мясцовай цеплаэлектрацэнтрале, а менавіта кароткачасовы выкід пары. На самім прадпрыемстве пры гэтым заявілі, што парушэнняў працы абсталявання не было. Днямі падобныя моцныя гукі чулі ў Менску. На ЦЭЦ-3 здарылася няштатная сітуацыя, якая прывяла да скіду пары. І таму ў раёне станцыі быў падвышаны ўзровень шуму. Прычыны здарэння ліквідавалі. У Менску адрэагавалі на словы спікера парламенту Арменіі пра Беларусь. Днямі Ален Сіманьян заявіў, што ў Ерэване не дазволяць зрабіць краіну расійскай губерніяй, і яна не будзе кіравацца як Беларусь. Міністэрства замежных справаў у Менску назвала гэтую заяву непрыязнай, а таксама перадвыбарчым папулізмам, ды спробуе адцягнуць уласны электарат ад наймацнейшых унутраных праблемаў. Беларусь – суверенное государство, которое самостоятельно определяет формат своих союзнических отношений с Россией. Мы гордимся этим сотрудничеством и никому не позволим нас поучать. Попытки втянуть Минск в внутриполитические дрязги под лозунгами мифического вмешательства – грубое нарушение элементарной дипломатической этики. Спікер армянскага парламенту згадаў Беларусь у кантэксце заявы пра спробу Расіі правесці палітычную аперацыю дзеля змены ўладаў у Ерэване. Арменія цяпер рыхтуецца да чарговых выбараў нацыянальны сход, якія пройдуць ужо ў чэрвені. Пры гэтым армянскія палітыкі кажуць, што Масква зацікаўленая ў тым, каб прасунуць у гэтай электаральнай кампаніі выгодных ёй кандыдатаў. У Арменіі сёння працягваецца саміт еўрапейскай палітычнай супольнасці, які сабраў больш за 30 еўрапейскіх лідараў. Удзел у форуме ўзяла і Светлана Ціханаўская. Гэта першы афіцыйны візіт лідаркі беларускіх дэмакратычных сілаў у Арменію. Пра значнасць саміту ЕПС і пра важнасць удзелу ў ім прадстаўнікоў дэмакратычнай Беларусі у эфіры студыі Белсат расказаў дарадца Светланы Ціханаўскай у пытаннях дыпламаты Дзяніс Кучынскі. Безумоўна, прысутнасць дэмакратычнай Беларусі, як на гэтым саміце, які ўжо стаў 5-м самітам еўрапейскай палітычнай супольнасці, які наведала Светлана Ціханаўская, але факт таго, што ён адбываецца ў Арменіі, вось тут у Ереване, я думаю, што гэта сапраўды надае яму такую двайную сапраўды значнасць і вартасць і каштоўнасць. Таму што гэта паказвае тое, што як Арменія ідзе шляхам да Еўропы, да еўрапейскага звязу, также будзе ісці і ідзе дэмакратычная Беларусь. Яндекс.Го займае дамінуючую пазіцыю на рынку таксі ў Беларусі. Да такой высновы прыйшлі ў Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю. У такім статусе кампанія не мае права завышаць цэны або ствараць штучны дэфіцыт. Кантроль жа з боку дзяржавы за Яндекс.Го цяпер узмоцніцца. Тым часам Міністэрства транспарту і камунікацыі ўвяло навацыя агулам для таксі ў нашай краіне. Змены звязаныя з абноўленымі правіламі аўтамабільных перавозак пасажыраў. Галоўная навіна для кліенту абавязковае агучванне цаны пры пасадцы ад борта. Цяпер кіроўца мусіць назваць прыблізны кошт паездкі загадзя, каб пазбегнуць касмічных рахункаў паводле лічыльніка, якія раней станавіліся нават прычыною судовых спрэчак. Яшчэ адно новаўвядзенне права выбіраць спосаб аплаты наяўнымі ці карткай цяпер замацавана выключна за пасажырам. Дыспетчеры больш не могуць мяняць гэты параметр самастойна. Звычайны шпацыр на Цнянскім вадасховішчы ледзь не скончыўся трагедыяй для гаспадароў 3 сабакаў. На іхных гадаванцаў напаў алабай. Службовы сабака Міністэрства надзвычайнай сітуацыю. Паводле відавочцаў ён быў без намордніка і на самавугуле. Адна з пацярпелых сабакаў, мальтыйская балонка Молі, ў цяжкім стане. Ужывёлены пералом рэбраў і разарваная лёгкая. Як адзначылі ў ветклініцы, найбліжэйшым часам ёй спатрэбіцца аперацыя. Супрацоўнікі МНС, падраздзяленню якіх належыць алабай, прызналі інцыдэнт, скантактаваліся з гаспадарамі пацярпелых сабакаў і запэўнілі, што пакрыюць усе выдаткі на лячэнне і рэабілітацыю. Одной из собак мальтийской баллонки требовалось переливание крови. В роли донора выступил
Наш сторожевой пес, он же, к сожалению, виновник ситуации. Эта собака уже на протяжении 5 лет охраняет наше режимное подразделение. Безусловно, мы примем все меры, чтобы такого не повторилось. Расійскага зэт-спевака запрасілі на канцэрт да Дня перамогі ў Менску. Гедлайнерам імпрэзы стане Олег Ізманаў, які падтрымлівае ўварванне ва ўкраіну і знаходзіцца пад еўрапейскімі санкцыямі. Канцэрт пад назваю «Шляхамі перамогі» запланаваны каля палацу спорту з 12 па 15 гадзіну. Апроч Газманова на сцэну выйдуць беларускія артысты. Гледачоў прывабліваюць вольным уваходам. У гэты ж дзень у Менску запланаваныя мітынгі, кірмашы, гістарычная рэканструкцыя квест «Школа маладога байца». Завершыцца святочная праграма феерверкам. Яго запусцяць об 11 вечара адразу з 6 пляцовак. Скверу Старасцінская Слабада, парку Уга Чавеса, парку Паўлова, на набережнай у мікрараёне Дразды, каля Чыжоўка-арэны і Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Цяпер афіцыйна з 22 чэрвеня закрываецца Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў у Менску. Сумную навіну паведаміла кіраўніцтва прасторы ў сацыяльных сетках. Пакуль гаворка толькі пра пляцоўку на вуліцы Некрасава, калі закрыюцца залы на праспекце Незалежнасці, невядома. Прычыны закрыцця таксама не агучаныя. Невядома і тое, што будзе з калекцыі арт-цэнтру, у якой налічваецца больш за 5000 працаў. Цэнтр сучасных мастацтваў працаваў 11 гадоў. У ім выстаўляліся эксперыментальныя працы ў галінах жывапісу, тэатру і музыкі. Менавіта ў гэтай прасторы пачыналі свой творчы шлях шматлікія беларускія мастакі. Таксама цэнтр неаднаразова прадстаўляў Беларусь на міжнародных пляцоўках, у тым ліку на Венецыянскім біенале. Ацяпляльны сезон у Беларусі фінішуе з камунальнымі збоямі. У Барысаве пасля яго афіцыйнага заканчэння ў частцы дамоў знікла не толькі цяпло, але і гарачая вада. Камунальнікі паабяцалі выправіць сітуацыю. Праблемы з вадой у Барысаве з мінулага тыдня, калі частка гораду і наогул засталася без колечы вады праз выяўленая падчас прыкладання камунікацыі пашкоджання воданапорнай трубы. Рамантавалі яе 2 дні. Напярэдадні прарвала трубу ў Віцебску. У горадзе гэта ўжо другая аварыя цягам тыдня. Гарачая вада знікала ў дамах на вуліцах Чкалава, Чарняхоўскага і будаўнікоў. Папярэдняя аварыя на цепласетках, што адбылася 28 красавіка, была больш маштабная. Тады без гарачай вады і ацяплення засталіся дзясяткі дамоў. Дзіцячыя садкі, школа, інтэрнат і нават адміністрацыя Першамайскага раёну. Актыўныя не толькі кляшчы. У Беларусі чакаюць нашэсця мошак крывасмокаў. У асаблівай зоне рызыкі жыхары паўднёвых рэгіёнаў. У Берасці, напрыклад, актывізацыі насякомых чакаюць у першай-другой дэкадзе траўня. У Берасцейскім абласным цэнтры гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя патлумачылі, што пік колькасці мошак выпадае акурат у траўні. Аднак цягнецца звычайна не больш за 10-14 дзён. Укусы мошак могуць выклікаць цяжкія алергічныя рэакцыі з прычыны таксічнай сліны. Энтамолагі раяць пазбягаць адкрытых вадаёмаў, насіць закрытае адзенне і выкарыстоўваць рэпеленты. Калі укусу пазбегнуць не ўдалося, яго месца варта працаваць антысептыкам і прыкласці холад, а пры пагаршэнні стану неадкладна звяртацца да лекара. Гэта былі ўсе навіны на гэты час. Больш падрабязна пра падзеі дня ў вечаровых выданнях аб'ектываў і студыі Белсат. Заклікаю падпісвацца на наш YouTube і сацыяльныя сеткі. Але памятайце пра лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.